Пахвалёны Єс Христос, каго яшчэ не бачыў. Ну і ўрэшце мы неяк худа-бедна сабраліся і пачынаем. Наша тэма ратаваць іншых ці займацца сабой. Нехта нават пытаўся, ёсць такая вядомая кніга Меладзі Бітці па сузалежнасці «Спасаць или спасацца». Гэта не пра гэта будзем разважаць, хаця там у адным моманце, можа, і ўзгадаю гэтую тэматыку сузалежнасці. Больш нас цікавіць так глобальна нашае жыццё і жыццё духоўнае. Першая тэма, вакол чаго будзем разважаць, гэта ратаваць іншых. Увогуле, адкуль у нас, прабую адказаць на гэтае пытанне, сколькі я пазбіраў пунктаў розных, адкуль увогуле нараджаецца такое жаданне у нас займацца іншымі. Не сабой, а іншымі. То, што я назбіраў. Першая такая прычына глобальная, гэта называю незадаволенасць іншымі. І тады нам хочацца імі займацца, бо нас яны раздражняюць. Нам хочацца гэтых людзей памяняць, бо нам нешта не падабаецца ў іх. Я ў свой час, калі вучыўся ў семінарыі, то была такая тэза распаўсюджаная. Лічылася, што это вядомы факт, хаця я далёка не ўпэўнены. Такая псіхалагічная тэза, што калі нам нешта не падабаецца ў іншых людзях, значыць, гэта ў нас ёсць. Чулі такую тэзу? Мне цікава, што это так на ўра, мы ў яе паверылі. Я не думаю, што это праўда. Доля праўды ў гэтым ёсць. Не думаю, што это праўда. Христос кажа вучням: «Колькі вас цярпець буду малаверы». Ці гэта азначае, што яму веры не хапае? Таму што нават злуецца ён, калі можна так сказаць, на вучняў, што ім не хапае веры. У нейкім сэнсе можна сказаць, што Хрыста раздражняюць фарысеі. Ці гэта азначае, што ён мае тыя самыя праблемы, як фарысеі? То есть эта тэза такая даволі наіўная, я б сказаў бы, як па мне. І, між іншым, увогуле і ў псіхалогіі, асабліва калі яна такая папулярнай стала ўсюды, сапраўды шмат інфармацыі неправераных. Я ўжо не адзін раз на такое нарываўся на гэтыя тэмы, што у любой навуцы павінна быць так званая даказательная база. Ёсць паняцце, напрыклад, эксперыментальнай медыцыны альбо даказательнай медыцыны. То есть бярэцца колькасць людзей, правяраецца, і робіцца аналіз. 1000 чалавек абследавалі ў падобных умовах, і тады робяцца нейкія высновы. Дык вось часта такія папулярныя тэзы у псіхалогіі ніхто там ніколі іх не правяраў. Проста это так на ўра прынялі, і яна паўтараецца. І, як па мне, гэта адна з такіх тэзаў. Цябе нешта раздражняе у чалавеку, значыць, ты такое маеш. Не факт. Другая рэч, чаму нас часам іншыя людзі раздражняюць, і не то, што чаму, а проста факт, што нам хочацца мяняць іншых людзей, бо цяжка жыць з такім чалавекам. Это становіцца невыносным, і тады мы хочам, не хочам, па інерцыі мы пачынаем на чалавека давіць. Як правіла, тут пацярпеўшыя мужыкі будуць, як правіла, таму што жонкі на іх тады давяць, што яны нечым не адпавядаюць. І ў гэтым пункце я б сказаў бы, што ўвогуле такая часта наіўнасць ёсць. Я сустракаўся шмат такіх гісторыяў, калі жанчыны выхадзілі замуж адразу на старце, думаючы, што яны памяняюць мужа. І страшна расчароўваліся, што это не атрымалася. Дык это утопія на старце была. Это ўжо на старце такі спосаб мышлення, ён ужо мёртвы. Таму што, як правіла, нас шмат хто памяняў. На сілу, хто хацеў нас на сілу памяняць. Мы шмат паддаліся такім установкам чужых людзей. А яны чаму павінны мяняцца?
Вот это вот такая вот утопия, да? Калі мы думаем, што мы на некага можам даўлінуць. Я б сказаў бы, это ўвогуле такое, ну, напэўна б не раіў бы, хто там маладыя дзяўчаты, напэўна б не раіў бы такой схемай думаць, да, што я вот там выйду замуж, ён там не веруючы, пасля ён станецца веруючы, цяпер зараза, пасля станецца добры. Не выхадзі замуж. То есть таму, што нічога з гэтага не збудзецца, скарэй за ўсё. Это малы працэнт, калі там нешта памянялася. Калі ўжо ў сужанстве і мяняюцца людзі, тыя самыя мужыкі, да, таму, што ім хочацца мяняцца, а не таму, што нехта на іх давіць. Калі на іх нехта давіць, ніхто па этой прычыне не мяняецца. І падобна, як па мне, таксама ў калектыве рабочым. Калі нас раздражняюць людзі, часта нехта, хто вот, ну, не ацэньвае, не аналізіруе сітуацыі, яму хочацца гэты калектыў памяняць і пачынае вучыць людзей жыць. Каму гэта ўдалося зрабіць? Памяняць калектыў рабочы. Ніхто ніколі там нічого не памяняецца. Акрамя канфліктаў нічога гэта не прыносіць. Ну, таму што дарослыя людзі, яны сваім жыццём жывуць. Таму вот это вот жаданне такое, я б сказаў бы, оно даволі толькі эмацыйнае, оно не мае шмат мудрасці. Мяняць людзей вакол сябе, таму што яны мяне раздражняюць. Да, это не шмат мудрасці ў гэтым ёсць, это чыстыя эмоцыі такія. Таму і прыклад такі даю, што, як правіла, жанчыны хочуць памяняць мужчын, таму што это рэакцыя эмацыйная. Што б я ў такіх выпадках раіў бы рабіць? Это больш зацікавіцца межамі. Калі, напрыклад, ты працуеш з людзьмі, калектыў такі даволі паскудны, прызадумацца, ну, як выстраіць межы, каб вот з такімі вот людзьмі праблемнымі, як мне супрацоўнічаць з імі. То есть, як мне так заняцца сабой, тут ужо пераходзім трошку ў іншую частку канферэнцыі, як мне заняцца сабой, каб іншыя на мяне вот не давілі, да, вот, каб я мог быць сабой. Калі гэта ўвогуле немагчыма, можа, тады працу трэба мяняць, калектыў мяняць, ну і так далей. Ну, калі замужжаства, канешне ж, там не развадзіцца далі, ну, калі там будучы, скажем так, муж ці хлопец не мяняецца, значит, надо думаць пра тое, ці я змагу ўвогуле з такім чалавекам жыць. Да, трошку раней пра это думаць. Вот. Ну, так што так бы правіў бы ў гэтым напрамку, скарэй нават будаваць межы, як самому выжыць, да, як быць сабой, як не страціць сваю вартасць вот, у акружэнні такіх праблемных людзей. Дарэчы, ужо не адзін раз я сустракаюся з тым, што калі такія больш сур'ёзныя праблемы людзей, ну, в кантэксце, напрыклад, сузалежнасці альбо дысфункцыі, то есть людзі выраслі ў іх праблемы, яны з дзяцінства цянуць гэтыя праблемы. І розныя аўтары раяць, напэўна, звярнуць увагу на акружэнне. Сярод каго ты прабываеш, каго слухаеш, вот, раюць проста, нават там у адным моманце вычытаў, раюць знайсці людзей здаровых, запісаць сабе іх, і старацца ў іх акружэнні быць. Да, то есть вот это вот акружэнне, оно на нас уплывае. Мы яго не мяняем, як правіла. Ну, гэта быў такі блок, чаму нам хочацца памяняць людзей, таму што яны нас злуюць. Другая частка, чаму нам хочацца мяняць людзей, гэта я называю жаданне збаўляць іх. Ну і тут, канешне, кланяецца такі характар рэлігійны. Нас, як людзей веруючых, да, нам хочацца добра для людзей, да, але нешта так трошку неадпаведна мы гэтае добро будзем рэалізоўваць. Вот у гэтым кантэксце рэлігійным такі сабе пункт адзначаю, што заўважыў, напрыклад, у руху харызматычным, там, дзе ён неяк там праяўляўся, у нас, в прынцыпе, можна сказаць, што яго там толкам няма, канешне, у Беларусі, але там, дзе былі, ёсць малітоўныя групы, дзе моладзь, дзе нейкае аніматарства ёсць, это вельмі асцярожна з гэтай тэмай, таму што поўна маладых людзей з амбіцыямі, которые хочуць сябе рэалізаваць. Там няма такога жадання
часто паслужыць іншаму чалавеку. Проста хочацца быць нейкім лідарам. Там, дзе моладзь, дзе маладыя групы, як правіла, гэта адна з першых праблем. Праблема лідарства. Таму што чалавек знайшоў сваю ролю, знайшоў сваю нейкую нішу, і ён хоча сябе рэалізаваць, камандаваць іншымі, указваць, як яны павінны жыць. Ён яшчэ 5 гадоў назад яшчэ сам шпінгалетам быў, а цяпер ён ужо вялікі спецыяліст становіцца. І в этом плане ксяндзы таксама не выключэнне. Это вялікая спакуса, да, то есть, што там семінары, это ўсяго толькі 6 гадоў. Это не так шмат, не факт, што это рост духоўны аж такі. Да, і ты учора быў пацаноў, а сёння ты настаўнік жыцця духоўнага. Да, это так даволі небяспечна. А не факт, што ёсць вопыт. Это не тое самае. Я это так называю. Я это бачу ў руху адновы, альбо харызматычна, альбо там, дзе рух недзе моладзі. Да? У корні жадання не паслужыць ці дапамагчы, а скарэй рэалізаваць сябе, адчуць, што ты вышэй. З усёй, канешне, любоўю да музыкантаў, то есть круцяк, малацы, это не пра вас. Але часта я это бачу сярод музыкантаў. Этот момент, калі дарвацца да мікрафона і стаць зоркай. Да, просто слово такое прыходзіць не па теме, но няхай, звездануць да. Стацца зоркай, да. Но это не так проста. Это не так проста паслужыць, то есть трэба прайсці, дайсці да таго, што ты этой самай музыкай будзеш служыць. То есть ты не будешь перашкаджаць, ты не будешь акцэнты ставіць на сабе. І з музыкантамі памятаю, сколькі розных такіх служэнняў было, это не так проста. Асабліва з моладдзю, так это ўвогуле. Да? Там усім хочацца і паспяваць, і на гітарках пайграць, і тое, і сёе, да, просто рвуцца. Это не так проста. У нейкім сэнсе сказаў бы, што праз такія штукі, амбіцыознасці, трэба многім перажыць, это перагарэць. Уявіце сабе тыя самыя служэнні харызматычныя, калі паяўляюцца дары духоўныя. Раптам адкравенне Божае, пазнанне нейкае, дык это ахей. То есть людзі рвуцца тады, хто нездаровы ў этом плане, у каго нездаровыя, няма страху Божага, да, людзі тады рвуцца. То есть яны ўсюды хочуць быць, павучыць, это нейкі вопыт духоўны, да, ці там праўда, ці не, это ўжо другое пытанне. Этот нейкі пункт такі, да. Думаю, што да гэтага пункту добры урывак Святога Пісання з Евангелія ад Матвея, хаця б, напрыклад, 23, 8, 11, калі хто там будзе глядзець, дзе Христос кажа пра фарысеяў, што яны любяць, каб іх называлі настаўнікамі, каб іх называлі раббі. Это падабаецца, чаму не? Быць настаўнікам для іншых. Чаму не? І Христос тады адказвае, да, не называйце настаўнікамі нікога. Адзін у вас Отец Нябесны, адзін настаўнік, а вы ўсе браты. То есть, а гэта падабаецца. Фарысеям падабалася, дарослыя мужчыны, да, яны, нейкая значимасць такая. Да. І, такія. Ксяндзы, канешне, таксама з гэтым будуць мець адназначна праблему. Этот пункт амбіцыознасці, назовем гэта так. І яшчэ рыса, чарговая рыса, чаму нам хочацца ратаваць іншых, это рыса сузалежных людзей. Толькі трошку это дакрануся. Таму што там схема даволі простая працуе. Калі ты жыў у сям'і алкаголіка, ці это быў папа, ці муж, і ты бераш адказнасць на сябе, далёка не простая тэма, вельмі складаная. Я некалі праводзіў рэкалекцыі ў Гродна, і нейкія чарговыя рэкалекцыі, быў свабодны час, і я пайшоў у музей, і проста быў у захапленні ад аднаго плаката, который я ўбачыў у музеі ў Гродна. Жанчына на трактары, і было падпісана военный плакат. Мужчины ушли на фронт, женщины осваивайте трактор. Я зразумеў, што это девиз.
Это дэвіз нашага грамадства. То есть мужики на фронте, без розницы, как назвать этот фронт, ці ён пьяны, да, и он проиграл в этой битве, а может у гаражи, а может на рыбалке, не ведаю где, да, а может просто бестолковые. И жанчыне приходится брать усё в свои руки. Вот этот вот образ «осваивайте трактор». Ну и с другого боку, як бы, ну а як выжить? То есть, але вот это вот и есть сузалежность. То есть я не отказываю на все складанные пытания, как рашить, але вот это вот и есть сузалежность. Вот так вот нараджается жаданне усё контролировать, да, у сузалежных людей, збаўляць, ратаваць, памагаць, усюды быць. Вот это вот рыса сузалежных людей. И по моих сціплых назіраннях, асцярожна кажу, каб тут камень у чый агарод сильно не поляцеў, калі толькі трошку, по моих сціплых назіраннях многие наши жанчынкі ў касцёле, многих рухах, так званых, что мы называем рухами, там ці маці ў малітве, ці легіён Марыі, ці яшчэ там нешта, ці просто такія, которые ў касцёле памагаюць. Заўсёды вот готовыя на первый свіст ксяндза стаяць ужо і ўсё сразу рабіць, ратаваць, як правіла, сузалежныя. І гэта не шчырае жаданне служыць. Гэта спосаб жыцця. Ратаваць ва ўсё ўмешвацца, ўсе дыркі закрываць сабой, да, вот такі, як этот, хто там на амбразуру кінуўся на пулемёт там, матросов, вспомнил. Это способ жыцця, это не призвание. Да. И это хворые, конечно, хворые. То есть вот и цікава вот по моих таких сціплых назіраннях, вось у гэтых рухах, да, вот часто, во всякім разе у такім беларускім выглядзе, я не кажу про такія рухи ў касцёле, але ў беларускім выглядзе, часто гэтае ратаванне, вот, калі хочацца вот у гэтых рухах на силу, вот евангелизовать там и так далее, не приносит никакой корысти. Потому что это не евангелизация, это проявление сузалежности. Это вот никто из нас не хочет, чтобы его контролировали. Поэтому, когда такие активные жанчынки на іншых людей вот так вот улазить у их жыццё, любой здоровый человек хочет скинуть такого, кто хочет улезть в твое жыццё и контролировать тебя. Любой здоровый человек хочет уцячы от такой схемы. Это одна з таких рысаў. Таму вот, это мои такие сціплыя назіранні, што вось гэтая актыўнасць, нават многіх веруючых, яна часта нездаровая, калі ў корань трошку глянуць. Адна з самых вялікіх прычынаў, чаму, вот нашай тэмы, чаму это і дрэнна, і небяспечна займацца іншымі, одна з самых вялікіх прычынаў. І мне падаецца, што тут ёсць нават д'ябальская спакуса. Там няма ў мяне ж такога пазнання, але так па ўсёй логіцы, як па мне. Гэта тое, што калі ты актыўны ў гэтай схеме, каб ратаваць іншых і памагаць іншым, ты не займаешся сабой. І вот д'ябальская спакуса ў тым, у нас няма много часу, ён не бясконцы гэты час, ён абмежаваны. Рэсурсы нашыя абмежаваныя таксама. Для таго, каб займацца сабой, сваім асабістым жыццём, духоўным, на гэта трэба час, на гэта трэба сілы. Калі ты ўвесь час займаешся іншымі, ты не можаш сабой займацца. Это нерэальна. И, как по мне, это дьявольская пастка. Это довольно глубокая духовная пастка. Да? То есть вот так вот человеку убить у голову, пераканаць, да? Цікава, что ты нават вынікаў не будешь бачыць вот з этой актыўнасцю. Ты просто будешь метуситься. Вот у этом вся проблема метусні. Да? А у выніку, здаецца, много ўсяго, і ўсюды нас много, а по факту сваё жыццё яно так сабе. То есть вось як все одно такі фокус мяняецца, ты зусім на іншым канцэнтруешся. У Евангелии ад Матвея, 16 глава, 26 верш, Езус кажа такія цікавыя словы. Кажа, якая карысць чалавеку, калі ён здабудзе хоць цэлы свет, а свайму жыццю пашкодзіць? Што толку ад гэтага? Цікавы момант. Езус, праўда, кажа трошку ў іншым кантэксце, але ўвогуле это фразы шыкоўныя.
Што толку з таго, што ты здабыў так многа і быў усюды, і ўсім займаўся, а ў выніку не зрабіў для сябе, для свайго духоўнага жыцця не шмат. Ёсць такое вельмі класнае філасофскае правіла, вельмі класнае. Яно гучыць так: не можаш даць таго, чаго сам не маеш. І таму гэта ілюзія. Калі няма асабістага духоўнага росту, калі людзі ўсур'ёз сабой не займаюцца, то і гэтая мітусня наружу, яна неэфектыўная. Людзі не трансліруюць Бога, калі яны самі ў гэтым напрамку усур'ёз не ідуць. Калі няма Бога шукання, калі няма росту духоўнага, што можна даць тады іншым? Вось это рэальна шыкоўнае, шмат да чаго адносіцца гэтае правіла, але ў нашым кантэксце нашай тэмы, думаю, як найбольш своечасовае. Не можам даць таго, чаго самі не маем. Сказаў бы наіўныя тыя людзі, которые вучаць сваіх дзяцей, я такіх бачу ў гісторыі трошку, як традыцыйныя католікі, вучаць сваіх дзяцей, змушаючы іх, каб яны маліліся, а па факту самі людзі не моляцца. Дзеці не бачаць гэтага. То есть проста бацькі вучаць, бо трэба быць правільнымі католікамі. Это не прыносіць некай карысці. Пытанне часу, калі дзеці ўзбунтуюцца. Да нейкага моманту змусіць можна, але это пытанне часу, калі дзеці ўзбунтуюцца. Канешне, праз усе гэтыя рэчы трошку і самім трэба праходзіць, каб з нечага вырасці. Тая самая амбіцыознасць, пра которую я казаў. Таксама у руху харызматычным я бачыў, што проста трэба перарасці. Калі ёсць духоўнае развіццё, ты перарасцеш гэта. Ці вось эта амбіцыознасць часам музыкантаў, это трэба перарасці. Можа, это не трагедыя, што это ёсць, але трэба пазмагацца, зразумець это, недзе вырасці з гэтага. Я некалі, так прызнаюся, калі быў клерыкам, толькі пачынаў яшчэ, гэты шлях такі да святарства, толькі пасля ўжо ўсё это усведамляў, што ў мяне была такая слабасць, калі я марыў, канешне, пра тое, што буду святаром і буду прапаведаваць. Я марыў вялікія натоўпы людзей. Я проста уяўляў, як я буду прапаведаваць. Вялікія натоўпы — это не вы, это мелачы. У маіх марах было намнога болей. Я проста уяўляў, якім я буду. Дык разумееце, які абсурд? І я што? Я чытаў Евангелие. І для чаго? Не для таго, каб пазнаць Слова Божие. Я чытаў Евангелие, каб прапаведаваць, каб навучыць іншых. Это страшны абсурд. Я выпісваў фрагменты Пісання, каб даказаць у цягніку, тады яшчэ быў такі час, калі ездзілі цягнікамі. Я клерыкам быў, у мяне машыны не было. Пасля ўсё памянялася. І перыядычна я сустракаў пратэстантаў, вредных на той час для мяне пятидесятнікаў. Я ва ўсіх дэбатах, як правіла, праігрываў на старце. Бо, само сабой, я Пісання не ведаў. Я выпісваў цытаты, аргументы, каб ім даказаць, што яны дурні. То есть, разумееце, спосаб мышлення, ты не робіш это для сябе. У мяне былі цэлыя сшыткі, дзе я аргументаваў, выпісваў, пазначаў, тэмы разрабатываў, але не для сябе, каб паказаць іншым. І гэта абсурд. І гэта абсурд. І глядзіце, калі мы чытаем Евангелие, то перш за ўсё яго чытаем для сябе, не для некага. Калі ўзнікае такая думка, добра было б некаму сказаць, прызадумайся, ці гэта правільная думка. Перш за ўсё Слово Божие табе асабіста. Як бы яно цяжка не ўспрымалася. Паглядзіце на нашу часта рыторыку, напрыклад, калі пры нагодзе розных рэкалекцый ці рухаў таксама, калі ёсць групкі і людзі пачынаюць дзеляцца нечым. Это сапраўды трэба прабіцца, каб людзі навучыліся казаць пра сябе. Як правіла, канешне, это недзе са страху вынікае, ці з нейкай нявопытнасці, але заўважце,
калі хто бачыў такія схемы, як правіла, людзі пачынаюць казаць «мы», «нам». Слово Божие нам гаворыць. Яно не гаворыць нам, яно гаворыць мне. Мы павінны, мы не павінны. Калі павінен, то ты. І ты прымай рашэнне, за што ты павінен. Не кажы, што мы. І от прабіцца праз эту рыторыку, нават калі людзей папярэджваеш, што слухайце, кажыце толькі за сябе. Забудьце слова «мы», «вы», «нам», «я». І людзям цяжка праз это прабіцца. Таму што ўвесь час жаданне іншых мяняць, не сабой займацца. Як па мне, гэта д'ябальская, канешне, схема. Тут, можа яшчэ да гэтай тэмы. Людзі, цікава, што людзі часта, которые шмат крытыкуюць і шмат вучаць, і ведаюць, канешне, яны, як правіла, ні на што не здольныя. Як правіла. Знаете, ёсць такое паняцце, даўно ўжо пра гэта і казалі, і разважаюць, да, што найлепш палітыку рабіць на кухні. Да, то есть там пры разгаворы, пры каве, тогда пагаварыць, людзі ўсё ведаюць. Да. У інтэрнэце таксама. У інтэрнэце поўна містыкаў хрысціянскіх, да, сколькі разважаюць, каментуюць людзі. Поўна рэвалюцыянераў, которые гатовыя ўсё памяняць. Это ўсё такое то есть, як правіла, тых людзей, которые ўсім незадаволены, яны крытыкуюць, да, яны гатовыя іншых вучыць. Як правіла, такія людзі не нашмат самі здольныя, як правіла. Парадаксальна, это факт. Мне тут недавно на днях мама такую скинула цитату классную, «Сдал як стеклотару», называется. Але там іншыя цитаты былі, якраз таки не тое мяне зачапіла. Бернарда, як яго, забыўся, Шоу, да, Бернарда Шоу. Не тое, што мама там не скінула, але другая цитата зацепіла Бернарда, які казаў, што людзі, сэнс такі, людзі, которые умеюць, яны робяць, а тыя, которые не умеюць, яны вучаць іншых. Нешта в этом ёсць. Нешта в этом ёсць. Я, конечно, это осторожно кажу, тому что с такими разважаннями я сам уже зараз по этой статье пойду, да, то есть я ж нібыта вас вучу. Конечно, осторожно с такой темой, але нешта в этом ёсць. Да. Памятаю такі милый эпизод, по-свойму милый, духовно милый, калі тут у Ворше проводили мы курс Альфа, там у суседней зале тут сбоку, и люди пришли такие некостельные с города. И я тут конференции казал, и, конечно, люди вдячные. Отец Александр, какой вы молодец, как вы много знаете. А я помню, летал, и Платона зацитую, и то, и сё. И одна женщинка сидела так, на подоконнику, руку так обоперши, глядела в окно, весь час тишиня. Я після ўсяго так акуратненько до я падышоў, кажу, а вы дзе працуеце? А яна каже, я выкладчык філасофіі. Я сразу понял, да, просто так соромно так стало, да, весь этот полет мой, он тут же сразу так фух. Так цікаво, что, як правило, такие люди, кому есть что сказать, яны маўчаць будуць. Яны скажут там, где трэба, яны бачаць, что это не их аудитория, тут нема чего улазить, людям, як правило, которым есть что сказать, яны не будут комментовать в интернете, на этих форумах розных, бесконцы галдеж такі, як правило. Яны просто зробяць, что павінны зрабіць. Яны ведаюць свае нішы. А там, где люди не, там яны так это такая иллюзия, да, неяк там себе проявлять. Реально повторюсь, это реально классная цитата Бернарда Шоу. Що той, хто вміє зробити, він просто зробить. А той, хто не вміє, він починає вчити інших, як жити. Таких пару цікавих прикладів з життя, як в цій темі, да, як не займатися іншими, а так звертати на себе. Тут у Ворші, пам'ятаю, як Геннадій працював, такий роботник тут бывший зек такий, і він гнилые шпали
такія железнадорожныя, тут некалі дорожкі былі замест плітак, зробленыя вось гэтымі шпаламі. Яны прагнілі, іх трэба было недзе там вывезці, спаліць, карацей. І я помню, сколькі Геннадзь працаваў, я ўсё думаў, што ён вот філоніць, ён не падымае гэтых, мог бы працаваць, то ён ёсць, то яго няма, то ён стомлены. Помню, хадзіў такі вот злаваўся, ўсё мне хацелася Гену памяняць. І ў канцы канцоў я раззлаваўся і думаю, ну цябе ў баню, сам вазьму я гэтыя шпалы і пацягаю. І пацягаў. І тут жа мне перахацелася на Гену наракаць. Тут жа. Таму што я іх падняў, я адчуў цяжар гэтай шпалы, і ў мяне зусім іншая карціна намалявалася. І так з многімі рэчамі. Пакуль ты сам усур'ёз не пачнеш рабіць, датуль ты спецыяліст. Да, пакуль ты сам у тэму не акунешся. Як правіла, так ёсць. Вядомы фрагмент Святога Пісання. Калі Езус кажа пра браўно ў воку, да? Для веруючых это вядомы такі тэкст. Калі Езус кажа, што ты бачыш, это Евангелие ад Матвея, 7 раздзел, 5 верш. Што ты бачыш, што там, шчэпку ў воку брата твайго, а бервяна ў сваім воку не заўважаеш. Найперш выймі бервяно з твайго вока, пасля ўбачыш, як вынуць шчэпку з вока брата. Чаму кажу, што для веруючых гэта любімы тэкст? Таму што, як правіла, хто ведае хоць трошку Пісання, калі да нас нехта з крытыкай прыходзіць і хоча нам паказаць нашыя праблемы ці грахі, мы, як правіла, скажам, выймі бервяно з свайго вока. То есть, як правіла. І гэта трошку неправільна, мякка кажучы, таму што логіка гэтага тэксту, яна такая, што перш чым ты, то есть ты не бараніся гэтым тэкстам, а калі табе захочацца памяняць іншага чалавека, калі табе захочацца павучыць іншага, як жыць, ты найперш спачатку падумай пра сваё бервяно. І Езус не кажа пра тое, што іншымі людзьмі увогуле не трэба займацца. Ён кажа пра тое, што калі ты займешся сабой, пасля ты зможаш заняцца другім. Ён не кажа, што не трэба вынімаць шчэпкі з вока брата. Ён кажа, спачатку паглядзі, як табе ўдасца самому. Пасля, магчыма, ты зможаш іншаму вынуць. Логіка такая гэтага тэксту. Яшчэ да гэтага пункту, жаданне ратаваць іншых, з нагоды, зрэшты, папа рымскі аб'явіў, што гэты год ёсць годам юбілейным, і там недзе ўжо часам у такой мас-медыях каталіцкіх гучыць, што это тэма ласкі Божай. І я такі часопіс пачытаў багаслоўскі на тэму ласкі Божай, з нагоды менавіта юбілею. І нібыта такія простыя рэчы ўпрытомніў сабе. Здавалася, правильно, простыя, але дзякуй Богу, што нейкія так рэчы паназываліся сваімі імёнамі, скажем так, абнавіліся ва мне. Што такое ласка Божая? Ласка – это не ад слова «прыласкаць». Ласка – гэта благадаць, это прысутнасць Божая. Калі анёл прыходзіць да Марыі і кажа слова «Вітай, Марыя, поўная ласкі, Гасподзь з табою». У чым паўната ласкі? Не тым, што табе зараз міла стацца павінна, прыласкалі цябе, а ў тым, што Гасподзь з табою. То есть ласка Божая раўно прысутнасць Святога Духа ў нашым жыцці. Дык вось, што робіць у нас ласка Божая? У прынцыпе, толькі дзякуючы ласкі Божай, ты адкрываеш Слова Божае, і яно для цябе пачынае прамаўляць. Твоё сэрца гарыць, табе хочацца нешта з сабой рабіць. Дзякуючы ласкі Божай, табе нешта хочацца з сабой рабіць. Дзякуючы ласкі Божай, мы пакаянне нармальна перажываем. Сапраўды перажываем за грахі нашыя, хочацца мяняць нешта, часам слёзы пакаяння ёсць. Это ўсё прысутнасць Духа Святога, яна нас знутры мяняе. Дзякуючы ласцы Божай, нам хочацца Господа любіць, паслужыць Яму. Быць карысным для Яго – это ласка Божая. Это не аскеза. Што мы себе змусілі, каб так было, это ласка Божая. Калі ласкі Божай няма,
тады ўключаецца каток. Вот, ты павінен чытаць Біблію, і людзі чытаюць і не разумеюць. І нічога это не мяняюць у іхным жыцці. Яны здабываюць тыя веды ў тэалагічных каледжах, і іх жыццё не мяняецца. Таму што это веды, усяго толькі веды. Калі ласкі Божай няма, гоняць да чалавека да споведзі, яго жыццё ніколі не памяняецца. Таму што яго загналі, тут адбылося насілля. Ласка Божая тут не дзейнічала. Не дзейнічае ласка Божая там, дзе насілле. То есть это дар Божий, чалавек адкрыты на яго. Ён хоча скарыстацца з гэтага дару Божага. Да. Калі ласкі Божай няма, вот этот вот прэс уключаецца, мы хочам загнаць на імшу, мы хочам змусіць да споведзі, мы хочам змусіць, каб чалавек жыццё сваё памяняў. Там нічого не працуе, бо это прэс. Ласка Божая тут не працуе. Дык вось, і часам мы, конечно, наіўна думаем, вот это вот жаданне на силу менять людей, мы кажем, конечно, сакрамент, то есть лаской Божией, але сакраменты для верующих. Сакраменты для тых, у кім ужо ласка Божия працуе. Христос, калі робіць Еўхарыстыю, Ён не збірае ўсіх прысутных у Іерусаліме, Ён збірае сваіх, бо пройдзены шлях. Што толку загнаць тых людзей, которым это не трэба? Вот яны, вот, это дарагія жанчынкі, вот, это, загнаць мужа, часам кажуць, хаця бы раз на год. А ну ж ласка Божая праявіцца. Калі на ім ужо не праяўлялася, то праяўляючы насілле да яго, будзе эфект роўна процілеглы, як правіла. Ласка Божая можа і так праявіцца на вуліцы. Калі чалавек хоць трошку адкрыты, да, вот, хоть трошку готовы это принять. Да. Таму думать про тое, что вот, загнать на споведь человека на силу, так там ж нема покаяния. Калі вот это вот на силу, то есть он не доходит до гэтага. Дух Святы не проявляе свайго дзеяння і нават не пачынае, і прычым там споведь. Я ўжо маўчу, што это ўвогуле насуперак усялякай логікі, тэалогіі, канонам. Это просто нервы чалавечыя, вот хочацца, а ну ж, а раптам. Это просто такие вот эмоции. Тут нема ніякай цвярозасці ў гэтых схемах такога вось насілля. Што мы можам зрабіць для таго, каб ласка Божая ў іншым чалавеку праявілася? Што мы можам зрабіць? Банальна і не банальна. Само сабой маліцца, каб Дух Святы праявіў сваё дзеянне. Да, вот, трэба ў нейкім сэнсе ўбачыць, да, вот, хоць нейкую мінімальную прысутнасць Святога Духа там у чалавеку. Увогуле, яшчэ там, што такое ласка Божая, это само паняцце. Ласка, вот цікава, такога бібліста жанчыну недавно чытаў, што нам цяжка зразумець, што ласка Божая надармовая, што это рэальна падарунак. Нам ўсё адно вот эта схема, што-то трэба заслужыць. Да. Што мы вот павінны быць добрымі, і тады Бог праявіць да нас нейкую ласку. Ласка Божая – это падарунак. Але і Гасподь многім дае шансы гэтыя падарункі. Толькі ці хоць трошку ўзнікае вот жаданне, каб з гэтага скарыстацца, хоць трошку, тады яна будзе ўзрастаць, эта ласка Божая. Вот. І калі мы гэтага жадання ні грама не бачым у чалавеку, няма ніякага сэнсу ўвогуле яго на сілу некуды цянуць. Ніякага сэнсу абсалютна. Дык вось што можна па-чалавечы ў нашых там нейкіх рэсурсах зрабіць, каб хоць неяк спрацаваць, каб гэтая ласка Божая, вот яна ў чалавеку ўсё адно як прачнулася. Да? То есть мы ў Хрысце ўсыноўленыя, Гасподь невыбраным дае такую благадаць, многім. Да? Першы момант, канешне, маліцца. Да? Ты молішся праяўленне дзеяння Святога Духа. Я памятаю, часта эту гісторыю згадваю, яна яркая. Для мяне яркая. Калі я ходзячы ў турму, я зразумеў, што ў мяне няма рэсурсаў пераканаць нікога з іх. Ніякія аргументы нічога не зменяць. Я проста, памятаю, з суботы на нядзелю маліўся, каб Бог праявіў міласць сваю, каб яны адкрылі любоў Божую. І я ўбачыў адной гісторыі, як это сталася проста на вачах. Я нікому нічога не казаў, а чалавек
падняўся і сказаў, што я ніколі не адчуваў, што Бог мяне так любіць, як у этот момент. А я за это молился, да, я просил, Бог, прояви свою милость. Там было 30 человек. Эта ласка Божия проявилась у одним из их. Может быть, 30 тысяч и ни у кем не проявится. Это ён открылся нейким чином. Да, вот это вот тема молитвы и ягоны выбор такі вот асабісты. Другі элемент, што зрабіць, каб ласка Божия у іншым чалавеку, калі ўжо хочацца ратаваць вот чалавека, каб у ім неяк праявілася, гэта тэма сведчання. Таму што, калі мы расказваем пра тое, як Бог дзейнічае ў нашым жыцці, паглядзіце, Христос пасылае людзей сваіх сведчыць, вучняў пасылае сведчыць. Калі Господь пагаварыў з самаранкай, Ён кажа, ідзі і раскажы, точнее, дакладней, яна сама расказвае, там у другім выпадку аздараўлення, Ён кажа, ідзі і раскажы, што зрабіў табе Господь. Нават не дазваляе чалавеку за ім хадзіць, кажа, ідзі раскажы сваім, што зрабіў табе Господь. І паглядзіце цікавую рэч, што калі ёсць жаданне нашага блізкага ці іншага чалавека загнаць у касцёл, да споведзі, і мы вот наше прапаведванне, трэба хадзіць на імшу. Это не прапаведванне, это маралізатарства. Трэба спавядацца. Это не прапаведванне. Прапаведванне – это калі ты расказваеш пра Хрыста, которага ты пазнаў. А калі табе сказаць няма чаго, тады лепш нічога не кажы ўвогуле. Трэба падзяліцца тым Богам, которага... То есть ласка Божия найперш павінна праявіцца ў табе. Ты пазнаеш Хрыста, ты яго любіш. Калі табе няма чаго сказаць, які твой Бог, рэальна трэба заткнуцца. І нікога не цягнуць на сілу, нікуды. Цікава на тэму ласкі Божай, зноў ж мне нейкія там старыя рэчы трошку адгукнуліся, но это я часопіс такі езуіцкі чытаў, таму нічога дзіўнага, што методыка Ігнацыя. Што святы Ігнацыя, даючы практыкаванне, і так раіў езуітам, духоўнае практыкаванне, ён выразна пазначаў, вы не кіруеце нікім. Вы не камандуеце людзьмі, которые перажываюць практыкаванне. Вы тыя, которые побач. Вы назіраеце, вы даеце ім Слово Божие. Я гэта стараюся рабіць на Назарэце. Даеш фрагмент, это некая правакацыя Божая. Ты даеш фрагмент Святого Пісання, каб людзі самі самастойна з гэтым займаліся. Як Господь будзе там дзейнічаць праз іх асабістую працу, это ўжо не моя справа. Вот это вот Ігнацый меў такую свядомасць, да, што это не вы даеце практыкаванне людзям, яны самі перажываюць у тое практыкаванне, это іх сустрэча з Господам. А вы акуратненько назіраеце, калі трэба, сваім вопытам духоўным дзеліцеся. Я помню, калі я перажываў, хіба што ўжо 4-й тыдзень ігнацыянскіх практыкаванняў, і там быў у адным доме езуіцкім, тады ўпершыню так усур'ёз сустрэўся з гэтым поглядам, мяне ён даволі ўразіў. Калі я, тады яшчэ клерык, да, ці там ужо дыяканам быў, і я там духоўны кіраўнік ёсць падчас практыкаванняў, і я з ім дзяліўся ўсім, што я перажываю. Ён мне нічога не параіў. Мне тут же ўзнікае, на што-то мне такі надо. То есть, калі я к табе іду, я чакаю адказаў нейкіх, да, што ты вот раскажы мне, як жыць. Ён мне казаў толькі адно слово па-польску. Добра, добра. І вот так вот 8 дзён. І ён дастаў мяне са сваім добра. Таму што ў мяне пытанняў многа, мне надо рашаць. І цяпер я разумею, пра што размова ідзе. Дык это ж твае адносіны з Господам. Вот, хто будзе тут улазіць, хто кім тут кіраваць будзе. Такую свядомасць меў святы Ігнацый. Канешне, Ігнацый піша, таксама цікава, ён піша, што вялікая ласка Божая ў святой камуніі. Да, Ігнацый піша, што это сила Божая, это благодать Божая. Але ж это зноў жа сакрамэнты для веруючых. То есть ласка Божия павінна праявіцца нейкім там чынам так, а пасля сакрамэнты. І тады яно ўсё будзе на месцы стаяць, а не так, што чалавек
Загналі яго, в носі калапаецца, ён не ведае, чаму ён сюды прыйшоў, яго загналі на імшу і пагналі да споведзі. Сказалі, што ласка Божая ў святой камуніі будзе. Да, ну, пра што разгавор увогуле, людцы? Окей. Гэта яшчэ такі момант, да? Трошку ўжо пра гэта абмовіўся. Па ідэі, вот з ласкай Божай такая схема працуе. Калі мы займаемся сваім жыццём духоўным, перш за ўсё, ласка Божая, прысутнасць Божая ёсць ува мне, і гэта будзе ўплываць на іншых людзей. Вот такая вот схема працуе, і это не на сілу будзе ўплываць. Калі я перажываў семінар абнаўлення ў Святым Духу, то нашыя аніматары казалі такую трошку дзіўную для мяне рэч. Яны казалі, як даведацца пра тое, што Дух Святы дзейнічае ў вас. Яны казалі, табе скажуць пра гэта, не перажывай. Іншыя табе скажуць пра гэта. Я ўсё думаў, як это вот будзе тогда, вот як это мне іншыя скажуць пра гэта, а ў мяне рэальна так было. Мяне паклікаў мой настаятель і проста сказаў, Александр, што сталася? Вот паклікаў і ў лоб вот так вот сказаў. І это, то есть ласка Божая дзейнічае тады ў табе, яна вот наружу. Некалі пачуў такую класную фразу, ці, ну, разважанне на гэтую тэму, ці Езусу патрэбная рэклама. Ну, і там пастор пратэстанцкі такі класна кажа, што негар адзін такі класны. І ён кажа, Езусу не трэба рэклама. Таму што ягоная рэклама, як кажа нам Святое Пісанне, гэта малва. Гэта слухі, которые расходзяцца пра яго. Людзі самі збягаюцца. Ён скрыцца ад іх хоча, яны там раз ужо на другім беразе ёсць. Яны не паспелі даплыць, яны ўжо чакаюць. Таму што так дзейнічае ласка Божая, людзям хочацца. Гэтага не маглі зрабіць фарысеі. Такое, заўсёды яно напрагала мяне гэтае сведчанне аднаго з маіх падапечных яшчэ з калоніі, які дзяліўся, як ён перажыў навяртанне, так заўсёды мне неспакойна было ад гэтага сведчання, але яно да нашай тэмы. Як ён перажыў навяртанне, і яму, канешне, хацелася ўсіх вакол сябе памяняць. І ён там і злаваўся на тое, што зэкі не разумеюць, не такія. І ён апавядаў, як аднойчы ён лёг спаць там у іхным бараку, і два зэкі пачалі спрачацца паміж сабой, спрачацца на тэму веры, Бога і так далей. І там такі канфлікт назрываў, такі сур'ёзны. І ён кажа, я вот уже гатовы быў спрыгнуць, саскочыць з нараў, каб улезці ў гэты канфлікт і даказаць, абараніць веру ў Бога. І толькі ён сабраўся это рабіць, і ён кажа, Дух Святы, я чую ягоны голас, ён кажа, не рабі гэтага. Ён кажа, я здзівіўся, як это не рабі. Стаў маліцца, ён яшчэ маліўся на іншых мовах, атрымаў дар моваў. І Дух Святы яму кажа, адкажы мне, чаму яны, жывучы з табой столькі часу, гадоў, той самай калоніі, у тым самым бараку, чаму яны мяне яшчэ не пазналі. І ён кажа, і я замест таго, каб кінуцца вучыць іх, я ляжаў, плакаў і каяўся. Господи, чаму я не транслірую цябе? Канешне, нельга гэтага прылажыць да ўсіх гісторый. І ў асяроддзе Хрыста ягоныя родныя таксама яго там не пазналі. Там дваюродныя, траюродныя браты, сёстры. І казалі, што ён звар'яцеў. Але нешта ёсць у гэтай гісторыі. Вот такое сведчанне неспакойнае для мяне, але нешта ў гэтым ёсць. Таму што так яно павінна працаваць. Благадаць Божая ў табе, яна наружу выходзіць. Людзі гэта будуць адчуваць. І адны будуць цябе за это ненавідзець, а другія задаваць пытанні, пачнуць любіць, цікавіцца. Вот так вот это працуе. Это адзін з маіх выкладчыкаў у семінарыі некалі казаў пра нараджэнне Хрыста, класная такая рэч. Кажа, што гэтае дзіцятка, которое нарадзілася, яно выразна паказала, што да яго нельга быць абыякавым. Таму што адны ідуць яму пакланіцца, як мудрацы, пастухі,
А евангеліст кажа, што ўстрывожыўся ўвесь Іерусалім, абыякавых не засталося. Адны за, другія супраць. Вот так вот дзейнічае ласка Божая, да, вот так вот яна правакуе. І самы апошні пункт да нашай тэмы. Паводле маіх там нейкіх назіранняў, аналізаў, увогуле, што Христос, што нам Пісанне паказвае, як трэба адносіцца да іншых людзей. Вот маё меркаванне, такі аналіз паводле Пісання. Першая рэч, канешне, это клопат пра родных, клопат пра бацькоў. Да, вот, скажем так, здоровы клопат пра сям'ю. То есть бацькі павінны перадаць дзецю веру дзецям. Гэта стары запавет адназначна пра это будзе казаць. То наіўна думаць, што на катэхезе веру перададуць. Можа паглыбяць, там, можа дабавіць нешта. Калі веры ў сям'і няма, як правіла, калі дзеці это не бачаць, не шмат дасць катэхеза. То есть бацькі, вот это вот адносіны да іншых, да бацькі перадаць дзецю веру дзецям. Адносіны паміж мужам і жонкай, у Пісанні гучыць гэты матыў. Вот это тое, за што нясём адказнасць. Клопат пра бацькоў. Вот этот вот пункт, да, клопат пра сям'ю, вот у 3 такіх элементах. Другі элемент, што нам кажа Пісанне, другі пункт, адносінаў да іншых. Гэта справа міласэрнасці. Вельмі яркі 25 раздзел Евангелія ад Матвея, дзе Христос кажа: «Я быў галодны, я быў прагнучы, я быў патрабуючым. Што вы зрабілі для аднаго з гэтых меншых, тое зрабілі мне». То есть вот да такой Ветхі Завет шмат прызывае праяўляць міласць да абяздоленых. Да, вот этот вот другі пункт нашых адносінаў да іншых. Трэці пункт – гэта прапаведаваць. Христос пасылае сваіх вучняў прапаведаваць. Але што значыць прапаведаваць? Это значыць данесці інфармацыю. Это значыць не змушаць іх, каб яны сталі думаць, як ты. Ты не можаш гэтага зрабіць, это не твае рэсурсы. Табе трэба данесці інфармацыю і такім чынам паставіць чалавека перад выбарам. Што хочаце, то, в прынцыпе, то і рабіце, но вот ёсць так. Вот это вот значыць прапаведаваць. Асобна тэма пастырства, але гэта ўжо трошку вас не будзе цікавіць. Это асобны пункт, што ўсё-такі пастырства то ёсць клопат пра іншых, но это больш, канешне, тэма святароў. І яшчэ самы апошні, дзе я бачу па Пісанні адносіны да іншых, гэта так званы братэрскі напамін. Прызнаюся, для мяне тэма вельмі складаная і непростая. Што значыць братэрскі напамін? Христос кажа ў Святым Пісанні: «Калі брат твой саграшыў», ідзе размова пра веруючага. В Новым Завеце, калі гаворыцца пра брата, это значыць веруючы, паганаў не называюць братамі. Тых, которые яшчэ не пайшлі за Христом. То есть не ўсе ад Адама і Евы гэта браты, паводле Новага Завета. Брат – это веруючы. Габрэі падобна Старога Запавету маюць такую логіку. Брат – это тыя, хто ў завеце з Богам, ён брат. Дык вось, Христос кажа: «Калі брат твой саграшыў, ідзі скажы яму. Калі не паслухаў, данясі, скажы пры сведках. Калі не пачуе пры сведках, данясі касцёлу. Калі не займайся ім». Калі ўжо гэтыя 3 пункты не спрацуюць, не займайся ім, няхай будзе для цябе як мытнік і грэшнік. Не цяні яго на сілу. Вот после 3 пунктаў ужо не цяні яго на сілу. Дык вот, калі ўжо 10 раз мы чалавеку гаворым, мы ўжо перагнулі яўна палку, мягка кажучы. Калі жаданне 10 раз тое самае гнаць. Заўсёды мне этот тэкст быў цяжкі. Я яго не разумеў. Чаму? Таму што з аднаго боку, мяне то, што вам тлумачу, мяне эта тэма даўно працуе. Я разумею, што это не мая задача збаўляць людзей на сілу. Знаеце, тут нават у Воршу у мяне такое было. Вот у этом зале, у суседнім, я неяк вечарам хадзіў, маліўся, перажываў за людзей, за нейкія сітуацыі. І я веру, як Дух Святы, па веры. Як ён задаў мне пытанне: «А хто тут пастыр?» Мне аж старпянула, я такі... Я хутка сообразил: Господи, не я.
Не я пастор, так глобально. То есть жыццё іншых людей – это не мои полномочия. Я не меняю людей. У меня вот эта свядомасць даволі-таки, это ёсць. І я з гэтай свядомасцю, што я не меняю людзей на сілу, я не дам ім духоўнага росту на сілу, што это іхная адказнасць за сваё жыццё. Я з гэтай свядомасцю, калі чую пра грахі веруючых, мне тут жа хочацца сказаць, што на што ўмешвацца, сам павінен дадумацца. Гэта ягоная адказнасць за ягонае жыццё. Але з іншага боку, цікавы момант. Вот саграшыў Давід, памазанік Божы, з жанчынай, забіў ёйнага мужа, падставіў людзей, там людзі загінулі. Это не толькі быў блуд, там цэлы комплекс цяжкіх грахоў. І вот пытанне, як памазанік Божы мог не ўбачыць такіх рэчаў? І Бог пасылае прарока Натана, который говорит скрыто, иносказательно, назовем так, литературно, образами, И Давид только так может после себя осудить. И он сам не мог додуматься до того, что он робил элементарнейшие страшные грехи. Як это дзейнічае, без понятия. Так вось, апошні важны пункт, то есть я высновы такія раблю про братэрскі напамін. Для мяне сапраўды это цяжкі тэкст, вот як у практыцы праяўляць этот братэрскі напамін. І я сабе зрабіў выснову, што без Духа Святога гэты тэкст не рэалізуеш ніяк. Таму што ўсе сітуацыі розныя. І ёсць сітуацыі, дзе трэба заткнуць свой рот і маўчаць. Я ведаў такія гісторыі, калі людзі гатовыя былі вучыць, а Дух Святы казаў: заткніся, маўчы. Ёсць такія моманты, калі лішняе, што ты гаворыш, это будзе грахом. І трэба проста маўчаць, а ёсць такія сітуацыі, дзе трэба гаварыць. І калі ты замаўчыш, это скарэй будзе грахом. А як распазнаць, у якой сітуацыі паступаць? Это вадзіцельства Святога Духа. Таму, ведаеце, Святое Пісанне – гэта не нормы, гэта не канстытуцыя, не угалоўны кодэкс. Святое Пісанне увогуле без пазнання Святога Духа вельмі цяжка будзе зразумець, таму што часто многія тэксты пярэчаць адзін аднаму. Хто вывучае Пісанне, з гэтым ужо шмат разоў сустракаўся. Трэба мудрасць Божая в канкрэтнай сітуацыі, як паступаць. І на гэтым мы з вами сканчваем нашу першую канферэнцыю. Хвала Ійцу і Сыну і Духу Святому. Так, робім перапынак. Давайте без 10 тут сустракаемся, без 10:12. Другая канферэнцыя павінна быць трошку карацейшай. Без 10:12 тутака. І не спазняемся, калі ласка.